Тут кажуць суд супраць мене пачаўся ну что ж пакуль не вынесен пры суд ха хотелў бы с сказать некалькі словаў до да глыбока неповажанага суда Мне аб абсолютно няма чаго сказаць у с своеё апраўданні але ёсць шмат что сказать про вас. Не, nee, я не збіраюся апеляваць да вашихых прафесійных якасцяў вашага разумення, права і законстей, тым больш да вашага сумлення, Бо нічога з пералічанага проста не існуе. Адзінае, што вы з сябе выяўляеце, гэта нікчэмнасць ды да ганьбу для ўсёй юрыдычнай супольнасці. Адзіны пачуцці, які вы выклікаеце, гэта пагарда десором. Таму лепш паговорам не пра эмоцыі, а пра факты. Бо акрамя факту недасканаласці і нікчемнасці гэтага судовага працэсу вы павінны разумець. Вашы дзеянні гэта непрост ня ўдалаая паказуха, гэта крымінальнае злачынства. І вось толькі некаторыя артыкулы крымінальнага кодексу, паводле якіх удачыненення да вас будуць праведзены следшыя дзені. Узбуджаны крымінальныя справы і вынесены адпаведныя прысуды. Сапраўдна, а не тыя, што вы збіраецеся вынесці мне і іншым падсуднам артыкул 392 рымінального кодексу. вынясення загадзя неправасудных прысуду, рашэнне альбо іншага судовага акту до 10 гадоў пазбаўлення волі. Артыкул 393 Прыцягненне ў якасці абвінавачанага заведома невінаватага да 10 гадоў пазбаўлення волі. Артыкул 395. фальсіфікацыя доказу да 7 гадоў пазбаўлення волі. Вось рэальнае юрыдычнае наступства, фрык-шоу, якое вы зладзілі. чым я вас і віншую. І вас персанальнай усіх тых, дазнаўцаў, следшых, суддзяў, пракурораў, хто прымае ўдзел у штоднёвых рэпрэсіях беларусаў. Парадоккс яшчэ і ў тым, што асобны з вас тых, хто зараз абсалютна свядома удзельнічае ў разбурэнні правой сістэмы Бееларусі, могуць нават і не дачакацца будучых справядлівых судоў, а самі стануць ахвярмі таго беззаконня і супраць пранай сістэмы, якую збудавалі. Про узгадайце. 20, 30 гады, мінулага стагоддзя. Той гулаг, што вы будуеце для народа таксама паглынае і вас. Так заўсёды да было пры любой дыктатуры. І чым даўжэй яна праіснуе ў Беларусі, тым больш у вас шансаў паспець трапіць пад уласны каток рэпрэсій. Растрэлы за здраду дзяржавы вы ўжо вярвернуллі. Маыя спецыялісты лукашысты, якія хочуць трапіць на вашыя пасады ўжо не аббмежаваныя правам, якою вы разбурылі. Таму пакуль вы шукаеце, ды судзіце ворога ў народа, вашыя калегі ўжо рыхтуюцца зрабіць тое сае з вами крыху пазней. Таму адзінае, чаго вы насамрэч дамагліся на сёння гэта зачыніць саміх сябе у гуулагу імя Лукашэнкі. А разам з тым забраніравалі для сябе турэмныя камеры назаўтра новой беларусі і ў вашых інтарэсах каб гэтае заўтра прыйшло хутчэй чым вашыя шкалегі прыйдуць за вами варанкі памятаеце на гэтым глыбока непаважаны суд у мяне ўсё да сустрэчы на сапраўдным суде і жыве Беларусь чарговая крымінальная справа